Божа, прыйдзі мне на дапамогу, Пане, паспяшы да мяне на паратунак. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Аллелюя. О жыццядайны Творца зор, святло жыцця і наш узор, о Адкупіцель усёй зямлі, малітвы нашыя прымі. Ты спачуваў, што згіне век, і смерць спазнае чалавек. Знямоглы свет збаўляеш ты, нас апраўдаеш назаўжды. Хіліўся свет у вячэрні час, ты, як жаніх, прыйшоў да нас. З улоння Дзевы Усесвятой, Марыі, Маці дарагой. Увесь свет калені ты схілі прад моцай Божай і малі. Зямля і неба хай пяюць, прарочаць і пашану шлюць. Цябе, святога, з вераю, у дні мы просім шэрыя, Суддзя народаў, збаў жа нас ад зброі д'ябла ў страшны час. Табе, наш Хрысце, добры Пан, Айцец нябесны валадар і Суцяшыцель, Дух Святы, хвала хай будзе назаўжды. Амен. Пане, выратуй душу маю ад смерці, а ногі ад падзення. Люблю я Пана, бо пачуў голас маіх малітваў, бо Ён схіліў вуха сваё да мяне у дзень, калі я клікаў. Акружылі мяне путы смерці, пакуты пякельныя знайшлі мяне. Знайшоў я няшчасце і ўціск, але паклікаў імя Пана: Пане, выратуй душу маю. Пан ласкавы і справядлівы, наш Бог міласэрны. Ахоўвае Пан прастадушных, я знемагаў, і Ён уратаваў мяне. Вярніся, мая душа, да свайго адпачынку, бо Пан добра табе ўчыніў. Бо Ён вырваў душу маю ад смерці, вочы ад слёз, ногі ад падзення. Буду хадзіць перад абліччам Пана на зямлі жывых. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Пане, выратуй душу маю ад смерці, а ногі ад падзення. Дапамога мая ад Пана, які стварыў неба і зямлю. Падымаю вочы свае да вышыняў, адкуль прыйдзе мая дапамога? Дапамога мая ад Пана, які стварыў неба і зямлю. Ён не дасць пахіснуцца назе тваёй, не задрэмле той, хто цябе сцеражэ, не дрэмле і не спіць той, хто сцеражэ Ізраэль. Пан сцеражэ цябе, Пан твой цень, Ён праваруч цябе. У дзень сонца не ўдарыць цябе, ні месяц ноччу. Пан захавае цябе ад усякага зла, будзе берагчы душу тваю. Пан будзе сцерагчы выйсце тваё і вяртанне, цяпер і навекі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Дапамога мая ад Пана, які стварыў неба і зямлю. Справядлівыя і праўдзівыя шляхі Твае, Валадар вякоў. Вялікія і цудоўныя справы Твае, Пане Божа ўсемагутны. Справядлівыя і праўдзівыя шляхі Твае, Валадару народаў. Хто ж не будзе баяцца, Пане, і не праславіць імені Твайго? Таму што Ты адзін святы, таму што ўсе народы прыйдуць і паклоняцца перад Табою. Бо аб'явіліся Твае справядлівыя прысуды. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Справядлівыя і праўдзівыя шляхі Твае, Валадар вякоў. З другога паслання святога апостала Пятра. У Пана адзін дзень як 1000 гадоў, і 1000 гадоў як адзін дзень. Не марудзіць Пан з выкананнем абяцання, як некаторыя лічаць гэта марудлівасцю. Але Ён доўгацярплівы да нас. Ён не хоча, каб нехта загінуў, але хоча, каб усе прыйшлі да пакаяння. Прыйдзі, каб вызваліць нас, Пане Божа магуццяў. Прыйдзі, каб вызваліць нас, Пане Божа магуццяў. Пакажы аблічча сваё, і мы будзем збаўлены, Пане Божа магуццяў. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Прыйдзі, каб вызваліць нас, Пане Божа магуццяў. Вы з радасцю будзеце чэрпаць ваду з крыніцаў збаўлення. Велічае душа мая Пана, і ўзрадаваўся дух мой у Богу маім Збаўцу. Бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні. Бо вялікае ўчыніў мне Усемагутны, а імя Яго святое. І міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам. Скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных. Дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраэля, памятаючы пра сваю міласэрнасць. Як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амен. Вы з радасцю будзеце чэрпаць ваду з крыніцаў збаўлення. Горача просім нашага Адкупіцеля, які прыйшоў абвяшчаць добрую навіну убогім. Няхай усе ўбачаць Тваю славу. Дай пазнаць сябе ўсім, хто яшчэ не ведае Цябе, каб яны ўбачылі Тваё збаўленне. Няхай усе ўбачаць Тваю славу. Няхай Тваё імя будзе абвешчана па ўсёй зямлі, каб усе людзі знайшлі дарогу да Цябе. Няхай усе ўбачаць Тваю славу. Ты першы раз прыйшоў да нас, каб здзейсніць адкупленне свету, прыйдзі паўторна і захавай сваіх верных ад асуджэння. Няхай усе ўбачаць Тваю славу. Ты праз адкупленне даў нам свабоду, захавай гэты дар, які Ты здабыў цаной сваёй крыві. Няхай усе ўбачаць Тваю славу. Калісьці Ты прыйшоў, каб нарадзіцца ў целе, і ізноў прыйдзеш здзейсніць цуд, адары тады памерлых вечнай узнагародай. Няхай усе ўбачаць Тваю славу. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Усемагутны Божа, дай народу Твайму ў дбайным чуванні чакаць прыйсця Твайго адзінароднага Сына, каб з запаленымі светачамі выйшлі Яму насустрач, як Ён сам вучыць нас у Евангеллі, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амен. Няхай Пан благаславіць нас, абароніць ад усялякага зла і давядзе да жыцця вечнага. Амен.